Сустракайце. Уладзімир Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада». Уладзімир, добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Першае пытанне, якая насамрэч была міграцыя ў IT і колькі спецыялістаў кампанію сапраўды зышло з Беларусі? Ну, там было насамрэч некалькі фазаў ад поспеху до вось гэтага заняпаду, які мы маем зараз. Самы вялікі ўдзел у ВУП краіны быў дзесьці ў 2020-2021 годзе, і самая вялікая колькасць супрацоўнікаў айцішкі была напрыканцы 20-го ў 21 годах. Ты маеш на ўвазе сыход ці працаўнікоў? Працаўнікоў. І працаўнікоў, і доля ў ВУПе была каля 6-7%. Гэта быў пік. Ось. А потом нешта здарылася. Так, напрыканцы 20-го года і ў 21-м годзе. І з'ехала амаль 20% спецыялістаў. З'ехала 20% спецыялістаў у 21-м годзе, дзесьці да пачатку 22-го года. З'ехалі яны перш за ўсё у краіны вакол Беларусі. Гэта была Украіна, гэта была Грузія, Польшча, Літва, троху з'ехала ў Злучаныя Штаты, і перш за ўсё з'ехалі так званыя сеньоры, ну то бок такія дасведчаныя спецыялісты. Але гэта не было вялікай праблемай, і гэтых спецыялістаў троху замянілі джунамі, як кажуць. То бок агулам колькасць засталася каля 100 000, але 20 000 найбольш кваліфікаваных з'ехала. Ось. Другая фаза пачалася на пачатку 22-го года. Таксама нешта адбылася, нешта у свеце, і зноў міграцыя, зноў 20 000 з'ехала. Гэта колькі адсоткаў, калі там было 20%? Гэта яшчэ 20. Ось. І з'ехалі ўжо амаль усе сеньоры, з'ехалі амаль увесь менеджмент. А медлы, дзе гэтыя медлы ўсе? Куды яны дзеліся? Медлы, джуны, яны збольшага засталіся. Хто з'ехаў, хто застаўся, але вось з'ехалі топы. З'ехалі перш за ўсё топы. Ось, прычым з'ехалі так моцна, што будынкі сталі пустыя. Ага, бачылі такое, так. Ось, офісы выглядалі як паліцыі ў савецкіх крамах. Ось, да і зараз яны таксама плюс-мінус так і выглядаюць. Ось. І горш за ўсё, што з'ехалі нават кампаніі. Некаторыя кампаніі цалкам зачынілі сваю дзейнасць у Беларусі, некаторыя заставілі там невялічкія офісы, як кажуць, нагу ў дзвярах, ось, каб зусім не заходзіць. Але з'ехалі як так званыя галеры, то бок аутсорс вялікі, кшталту, напрыклад, ІПАМа, з'ехалі таксама. Што самае горшае, прадуктовыя кампаніі з'ехалі. Вось, тыя, якія займаюцца даследаваннямі і распрацоўкай, тыя, якія робяць прадукты, напрыклад, такія брэнды, як Фло. Ось, нават сусветна вядомыя беларускія брэнды паз'язджалі. І вось гэта вялікая праблема для галіны, для індустрыі айцішнай беларускай. То бок, як я зразумеў, за перыяд з 20-го па 22-й год з'ехала прыкладна 40%. Так, але зараз 25-й год, і мы разумеем, што яшчэ людзі ад'язджаюць. Так. А кажуць, што айцішныя грошы падтрымлівалі кафэ, барбершопы, рынак жытла, крэдыты, ўсё гэта. Так, і ўсё гэта ўплывала на рост эканомікі. Зараз мне падаецца, ўсё добра, ўсё адбудоўваецца. Зноў, мабыць, не так все дрэнна з айцішкай зараз. Ну, кавярні працуюць. Так, адчыняюцца, адкрываюцца новыя. Хаты набываюць, то есть нібыта не было такога, што весь бізнес такой, без айцішкі мы памерлі. Ну, тое, што датычыцца эканамічных наступстваў, то Беларусь губіла дзесьці каля мільярда экспарту паслуг. Вось, гэта даволі вялікія грошы. Мільярда ў якіх грошах? Даляраў. Ось. Гэта вялікія грошы для такой невялікай краіны, як Беларусь. За сыходу айцішнікаў. Так. І гэта былі вось тыя грошы, цалкам даданая вартасць. У адрозненне ад таго схематоза, якім зараз займаецца рэжым, то бок там купілі, тут прадалі. То бок там маржа на перапродажу, яна невялікая. Там, ну, нацэнка можа быць 20%, 15%, 30% на гэтым перапродажы. А гэта была амаль што цалкам даданая вартасць, ось.
і гэтыя ўсе грошы заставаліся ў Беларусі і працавалі ўнутры Беларусі. Гэта так стварала вось гэты прэміяльны попыт, як у рэстаранах, кафэ. Я б не сказаў, што гэта прэміяльны попыт з пункту гледжання, напрыклад, Злучаных Штатаў ці якога Парыжа, гэта, ну, для Мінска прэміяльны попыт. Ну так, кава на вынос, гэта ўжо прэміяльны попыт, мне падаецца. Альбо кава з сіропам. О, ну гэта ўсё, гэта ўжо level up. Так, вось, і гэта стварала вось гэты такі троху прасунуты, троху прэміяльны попыт. Вось, і калі мы ўзгадаем там 10 гады 2015-2020, было бачна, як Мінск развіваецца вось у гэтым накірунку. З'яўляюцца новыя бары, кафэ, рэстараны, з'яўляецца нават попыт на якасную дзяржслужбу, з'яўляецца попыт на якасныя дзяржпаслугі. З'явіўся мой праект Petitions, які быў моцна падтрыманы, і нават айцішнікамі падтрыманы, калі людзі стваралі петыцыі, рабілі звароты да Мінгарвыканкама, і нават Мінгарвыканкам разглядаў гэтыя петыцыі, і рэагаваў, і нешта рабіў. І якасць гарадскога асяроддзя паляпшалася. Гэта ўсё было. Што адбылася? Зараз мы таксама маем у Беларусі і бары, і рэстараны, і кафэ, але ўжо без таго попыта прэміяльнага, то бок там ужо няма запыта на... Я вось з'ездзіў у Парыж, там мне было прикольна, я хочу, каб у меня ў Мінску было тое самае. То бок гэта ўжо не той попыт, гэта ўжо попыт больш, ведаеце, я прыехаў з Гомеля, хочу у прэміяльным Мінску нешта набыць. Так, шаурму палепей трохі. Вось, то бок змяніўся вось гэты попыт, змянілася быццам бы уключенасць Беларусі у сусветную эканоміку і ў якасць сусветную. То бок мы робімся такімі больш местачковымі. Але чаму не зніклі бары і рэстараны? Ну, па-першае, мы з вами размаўляем прыблізна пра 100 000 чалавек, з якіх з'ехала, ну, вось, прыкладна каля 40-50 тысячаў плюс-мінус. Алова. Так, але ў Беларусі жыве і працуе каля 3-4 мільёнаў, а жыве каля 8-9 мільёнаў, плюс-мінус. До речі, про жыве. Так. Недавно новая дырэктарка ПВТ казала Наталья Рабова. Заявіла, што ніякіх асаблівых перашкодаў для вяртання айцішнікаў няма. І як вы мяркуеце, калі нават адкінуць фактар рэпрэсіяў, ці ёсць куды вяртацца, ці ёсць гэты попыт на гэтыя паслугі, на такую колькасць, там, палова адсоткаў, якая з'ехала? Ці ёсць што рабіць у гэтай Беларусі зараз? Ну, насамрэч, вяртацца вельмі цяжка. І фактар рэпрэсіяў, ён вельмі важны, таму што з'ехаўшыя айцішнікі, не толькі з'ехаўшыя, яны цалкам, яны і не удзельнічалі ў нейкіх пратэсных акцыях. Нейкая колькасць з них магла не удзельнічаць, так? Але яны цалкам на гэтым баку, то бок яны больш за глобалізацыю, за ўключэнне Беларусі ў міжнародную эканоміку, і калі ты з'язджаеш, не ведаю, нават з Варшавы прыязджаеш у Мінск, ну ты быццам бы з'язджаеш з Мінску у нейкую вёску дзесьці там на Палесе глухую. Гэта першае, што важна. Другое, што важна, ну, вось, напрыклад, а калі гэты там лід, сеньор ці менеджер, ён з'едзе, ён, напрыклад, працаваў, не ведаю, на Deutsche Bahn, напрыклад, нейкія праекты рабіў, ці на Microsoft, ці яшчэ дзесьці нейкія падрады, аутсорс працаваў, а мо нават і прадуктар спрацаваў. А чым ён будзе займацца ў Беларусі? Беларусь банку дапаможа вернуць грошы ўсім, вось тое, што знікла, вернецца, нашы айцішнікі зробяць. Губопік, ДФР, Губопік, ДФР. Ну, чаму не? Там таксама айцішнікі патрэбны. Дзяніска. Вось, таксама расійскаму банку можна нешта распрацаваць, там можна распрацаваць гэты месенджер Макс, или як ён там называецца. А які таксама, каб рабіць гэтыя спатканні з сілавікамі? Так. Дарэчы, пра Расію. А калі усе гэтыя з'ехаўшыя айцішнікі ў адзін дзень, напрыклад, наважацца вярнуцца ў Беларусь, ці патрэбна будзе столькі спецыялістаў? Ну, спецыялісты, звычайна, яны патрэбныя. Ну, у такой колькасці. Нават у такой колькасці расійскі рынок, ён паглынеў. Беларускі звычайна не паглыне, а расійскі паглыне. Ось, бо расіяне там распрацоўваюць свае аналагі ўсяму заходняму. То бок на расійскі рынок працаваць можна. Але гэта не такія цікавыя праекты з пункту гледжання сеньораў і менеджераў і топаў. Чаму? Ну, таму што адное працаваць, не ведаю, там, са штучным інтэлектам, з датай і на,
нейкую вялікую цікавую карпарацыю, альбо ў нейкім цікавым праекце, ось у стартапе, які там нешта змяняе ў жыцці свету, у жыцці асабістым людзей. А іншае гэта піліць нейкі нецікавы праект там на кантору нейкую. То бок я пра што хочу сказаць. Прыехаць там можна, і нават грошы зарабіць можна, але гэта грошы вельмі нецікавыя. Айцішная галіна, яна зарабляе нармальныя грошы, яны перайшлі вось гэты парогавы момант, каб закрыць свае гігіенічныя патрэбы. Вось, то бок, яны паелі, яны апрануліся, яны схадзілі ў кафэшку, а што далей? А далей трэба працаваць на цікавым праекце, з такім чэлленджам, каб я развіваўся, каб гэта было цікава для майго мозга, каб гэта было цікава з пункту гледжання маёй адукацыі. То бок, у мяне першасныя патрэбы закрытыя. А вось гэта далей што? Так, а што далей? І вось гэта што далей беларускі рынак айцішны на сённяшні дзень ён запрапанаваць не можа. А ці можа у свеце рынок? Мабыць, зараз ужо не час вялікай айцішкі ва ўсім свеце, як яно? Там распрацоўвалі раней нешта Apple і якія там ёсць яшчэ, я толькі Apple ведаю, айцішныя прылады, але больше няма задачаў такіх, то інтэлект гэты ёсць, нейкія ракеты ёсць, інтэрнэт касмічны ёсць, што яшчэ патрэбна? Мабыць, не час для айцішкі? Насамрэч, зараз час для айцішкі, але для іншай айцішкі не той, што была там умоўна да бума штучнай інтэлігенцыі, а вось пра штучную інтэлігенцыю і пра дату. Зараз змяніўся попыт. Калі раней трэба было мець такія вялікія аутсорс-кампаніі, дзе там вялікая колькасць джуноў, мідлоў і нават сеньораў нешта там піліць за гадзіну чалавека і робіць нейкі прадукт стартапны ці які-небудзь яшчэ, зараз трансфармавалася сама галіна. Зараз запыт ідзе на штучную інтэлігенцыю, на дата-аналітыку і на такіх адукаваных спецыялістаў, якія здатныя працаваць са штучнай інтэлігенцыяй. Бо зараз джуна можна замяніць штучнай інтэлігенцыяй. Калі раней, напрыклад, сеньор працаваў, і ў яго ў камандзе было, там, не ведаю, 2 мідла, 4 джуна, ён ім аддаваў простыя нейкія задачы, якія яны закрывалі і патроху вучыліся чамусьці. Так? То зараз сеньору не патрэбныя ані джуны, ані нават мідлы. Адзін, які будзе патрэбна, нават не 2, а джуны ўвогуле не патрэбны. Чаму? Таму што штучная інтэлігенцыя, яна працуе лепей за джуна. Цікава, штучная інтэлігенцыя. Так. Яна працуе лепей за джуна. То бок, яна робіць колькасць памылак тую самую, альбо нават меншую, але каштуе там, самая дарагая падпіска $200, і гэта ў параўнанні з джуном проста нішто, як кажуць. Вось. Апроч таго, яна не хварэе, ёй не трэба там адпачынак адпускаць і гэтак далей, і ты можаш зараз прыняць рашэнне і адмовіцца, вось, замест таго... 24 гадзіны. Так, так. І змяніўся сам рынак. Табе больш не патрэбны вялікія каманды, дзе ёсць і мідлы, і джуны, і сеньоры. Табе патрэбны маленькія каманды, але вельмі добра адукаваных спецыялістаў, такіх узроўня архітэктар, узроўня інжынер, чалавек, які можа прадумаць цалкам усю апку, цалкам усю сістэму, і з дапамогай штучнай інтэлігенцыі, не з дапамогай вось гэтых кожаных мехоў, як там жартуюць, а з дапамогай бездушнай машыны напісаць усё гэта. Ну, мне падаецца, на гэтым можна скончыць пасля кожаных мяхоў спадарства, шаноўнае, калі вы айцішнік. Тэма для наступнай размовы праз некалькі тыдняў. А Беларусь і Расія дамовіліся распрацоўваць разам штучны інтэлект заснаваны на традыцыйных каштоўнасцях. Вось. Супер. Але пра гэта пазней. Дзякуй вялікі. Гэта был Уладзімір Кавалкін, кіраўнік праекту «Кошт урада». Дзякуй вялікі, але прыходзьце яшчэ. Мне падаецца, не ўсе грошы мы абмеркавалі. Дзякуй. І вось мы абмеркавалі зараз тое, хто з'ехаў, чаму з'ехаў, як гэта паўплывала, але на наш сум прапаную разбавіць і паглядзець, куды яны з'ехалі і як ім там жывецца. І гэта пра наш праект «Пенджы».
Адзін з галоўных плюсаў, што я себе тут не адчуваю замежнікам, і партугальцы вельмі гатовы заўсёды дапамагчы. Для іх гэта прям, яны з адкрытым сэрцам гэта робяць. Шмат хто размаўляе па-ангельску, гэта вельмі важна. І вось яны заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу. І да, гэта, як я казаў, ты сябе не адчуваеш тут чужым. Таму што тут цэлым за ўсю гісторыю шмат было мігрантаў, гэта заўсёды порт, і шмат людзей праз Партугалію заўсёды праходзіла, і таму вось такі гэты эмігранцкі вайб тут адчуваецца, асабліва ў Лісабоне. Лісабон гэта такі маленькі Нью-Йорк, вельмі мультыкультурны горад і шмат людзей з усяго свету. Ну вось гэта у меня такая сувязь з каранямі. Гэтыя памідоры дала мне моя знаёмая беларуска, і моя бабуля заўсёды ў дзяцінстве шмат вырошчвала. І вось я сапраўды вырашыў першыя такія памідоры зрабіць, нават там ужо ёсць плады. Так што, спадзяюся, хутка у меня будуць памідоры і змагу сабе вячэру рабіць. Мне заўсёды нагадвае Беларусь, калі я бачу буслоў. Вось я зразумеў, куды ляцяць буслы. Вось яны ляцяць у Партугалію, у тым ліку. Тут асабліва ўзімку іх шмат можна пабачыць. І вось кожны раз, калі я бачу, я такі, о, нешта беларускае. Ёсць некалькі такіх прыродных месцаў, дзе такія нават як балоты ці вельмі падобныя вёсачкі, як у Беларусі. Вось у горадзе, у Лісабоне, напрыклад, я шмат чаго магу знайсці з Кіева, але вось нейкіх беларускіх вайбаў тут мала. Вітаю, мяне зовут Тарас Тарналіцкі, і вы ў кіно з Белсатам. За апошнія пару год Беларусь і беларусы сталі аб'ектам пільнай увагі з боку заходніх кінематаграфістаў. Вось толькі на год для гонару зусім няма. Усе гэтыя згадкі атрымаліся выключна негатыўнымі. У блокбастерах і тэлешоу наша краіна фігуруе як небяспечнае месца, дзе дзейнічаюць кілеры, шпіёны, дыктатары. Усё ў лепшых традыцыях эпохі новай халоднай вайны. І нельга сказаць, што кіношнікі моцна перабольшваюць з улікам сённяшняй геапалітычнай сітуацыі ў рэгіёне. Сёння я раскажу пра 5 такіх найбольш актуальных і мастацкі выразных згадак з фільмаў і серыялаў. Пачнем са свежага баевіка «Кіраўнікі дзяржавы» стрымінгавага сервіса Amazon Prime, які выйшаў у пачатку ліпеня. But the universe keeps telling me I look cool with a gun in my hand. A toy gun. What's that? That can't be good. Wait a minute. I got something to say. Oh shit. Па сюжэце нядаўна абраны прэзідэнт США і прэм'ер-міністр Великабрытаніі на шляху да саміта НАТО трапляюць у авіякатастрофу. За гэтым стаіць расійскі гандляр зброі і градаў, які хоча развалаў Паўночна-Атлантычнага альянсу. Самалёт падае якраз на тэрыторыі Беларусі. Тут сярод прыгожых гор замежным палітыкам прыйдзецца сутыкнуцца з купкай агрэсіўных рускамоўных гопнікаў і з пагадлівай фермершай, якую грае літоўская актрыса Інгеборга Дапкунайте. «Кіраўнікі дзяржаў» – гэта стэрэатыпная амерыканская бадзі-муві катэгорыі «Б», знятая расійскім рэжысёрам Іллём Найшулерам. Але вобраз у Беларусі ў ім не такі ўжо і дрэнны, як можна было б чакаць. Нечаканы беларускі складнік фігуруе і ў «Цясніне», романтычным баевіку Скотта Дэрыксана. Стужка выйшла у лютым на сервісе Apple TV+. There she is. West Tower Observation Post. Your home for the next 365 days. There is no outside communication here. What's that on the other side? Аповед у фільме ідзе пра 2 прафесійных снайпераў. Іх граюць
Аня Тэйлар-Джой і Майлз Теллер. Вайсковых скіроўваюць на супрацьлеглыя бакі вялізнай і таямнічнай цясніны. Нягледзячы на адлегласць, паміж героямі ўзнікаюць пачуцці. Але іх галоўная мэта – супрацьстаяць невядомым пачварам, што хаваюцца ў глыбіні гор. Гераіня Тэйлар-Джой паходзіць з Літвы, і яе накіроўваюць на місію пасля ліквідацыі высокапастаўленага пасажыра самалёта, на якім намаляваны беларускі флаг. Фактычна атрымалася ўвасабленне амаль забытага палітычнага мема пра тое, што Беларусь уратуе толькі снайпер. Толькі з адпаведным галівудскім лоскам. Не забылі пра нас і нямецкія кінематаграфісты. Ёсць цікавая згадка ў палітычным баевіку «Па-за юрысдыкцыяй», які выйшаў на Netflix у красавіку гэтага году. Josh? Ich will bitte mit der deutschen Polizei sprechen. Deutsche Behörden und Polizei haben dort keine Befugnis. Irgendjemand hier hat Josh entführt und will's vertuschen. She's just a scared mother. Гераіня стужкі Сара Вульф, былая вайскоўка, якая служыла ў Афганістане да 2017 года. Разам з сынам жанчына прыходзіць у амерыканскую амбасаду ў Франкфурце, каб падаць заяву на амерыканскую візу. Нечакана дзіця знікае, і Сара спрабуе яго знайсці, але ніхто ёй не верыць. Пазней гераіне дапамагае Ірына, сапраўднае імя якой Кіра Волкава. Яе бацька быў беларускім дысідэнтам, якога забілі расійскія ўлады. Кіра уцякла ў амбасаду США ў Мінску. Кіра хоча паехаць у Бостон і перадаць кампраметуючыя дадзеныя пра злачынства Расіі, якія дапамогуць вызваліць іншых дысідэнтаў. Усё бы нічога, але чаму беларускую дысідэнтку завуць як расійскіх апазіцыянераў з фонда з барацьбы з карупцыяй, не да канца зразумела. Яшчэ больш экзатычнае беларускае імя фігуруе ў баевіку «Зноў у справе». Стужка выйшла ў студзені на Netflix. Can you beat up all the dads in my school? I could beat them all up, just not at the same time. When your enemies find out that you're alive, they're gonna come after you and your kids. Find them. Hello, Mother. We've been compromised. We're gonna fix all that. Сямейная пара шпіёнаў-цырыушнікаў, якіх граюць Мэцью Фокс і вярнуўшыся у вялікае кіно Камеран Дыяц, сыходзіць у адпачынак. Але за імі распачынае паляванне беларускі мафіозі Бальтазар Гор, у якога шпіёны скралі нейкі ключ, прыладу, што дае вялікія магчымасці для кібертэрарызму. І Гор хоча вярнуць яго назад. Як і большасць згаданых раней праектаў, зноў у справе не хапае з неба зор і падыдзе, каб чымсьці запоўніць млявы будні вечар. Напрыканцы узгадаю яшчэ серыял «Дзень шакала». He's an exceptional assassin. He will kill again, unless we stop him. There's no record of him anywhere. This guy's a ghost. Oh my God! But he's hiring the jackal for another kill. What do you do? If I told you the truth, then I'll lose you. This is a wild goose chase, and it's not helping our department's reputation. Праект уяўляе сабой адаптацыю рамана 1971 года Фрэдэрыка Фарсайта пра спробу забойства французскага генерала і прэзідэнта Шарля дэ Голля, перанесеную ў сучаснасць са значнымі зменамі ў сюжэце і характарах герояў. Брытанскі акцёр Эдді Рэдмэйн грае таго самага шакала, няўлоўнага кілера, які за вялікія ганарары выконвае самыя складаныя замовы сваіх працадаўцаў. Эксперт па зброі Мішэль Б'янка, яе грае Лашана Лінч, выходзіць на след збройніка, звязанага з шакалам. Той прыводзіць яе ў Беларусь, а дакладней у Смаргонь, дзе гэты збройнік хаваецца. Паводле версіі стваральнікаў, Смаргонь акружаная густымі лясамі. Тут брытанскія агенты знаходзяць закінутую хату, дзе хаваецца злачынца. Першы сезон «Дня шакала» атрымаў добрыя водгукі ад прэсы і гледачоў, дзякуючы чаму шоу працягнулі на яшчэ адзін сезон. Усе пералічаныя праекты толькі малая частка кантэнту, у якім апошнім часам згадваецца Беларусь. Можа, вы бачылі іх у іншых серыялах і кіно?
Пішыце ў каментарах да гэтага відэа, калі вам бяспечна. І сустрэнемся ў наступным выпуску ў кіно з Белсатам. З вами быў кінаглядальнік Тарас Тарналіцкі. Да сустрэчы. Меня зовут Дима. Я белорус, который делает камбучу. В моем детстве не было такого травмирующего опыта, как у многих, что там у бабушки какой-то гриб стоял, там кислый какой-то напиток и так далее. И бабушки говорили, вот, пей, это нужно пить, это здоровая штука и правильная. У меня были там семейные проблемы, скажем так. Мы расстались с моей женой. И у меня образовалась куча свободного времени, которое нужно было чем-то заполнить. Я подумал, что буду делать то, что первое придет ко мне. То, что мне нравится. Я стал как-то заниматься чаем глубже, пить его, пробовать и делать камбучу. Потому что мне понравилась камбуча, которую я пил у своего друга Кирилла. Ну и стал делать, угощать своих друзей. И они говорят, ой, какая классная камбуча, давай мы у тебя будем покупать ее. У тебя так хорошо получается, давай ты ее будешь делать. Камбучу нужно всегда пить из винных бокалов. Так лучше раскрывается вкус. Ну что ж. Френч-кис. Прекрасный выбор. Да. Командный, да? Можете назвать это френч-кис? Понятно. Так он так и называется, френч-кис. Известность камбучи какой-то мировая, она пришла в 90-х с помощью хиппи, которые привозили ее из Азии, из Непала. Что такое камбуча? Это сложный симбиоз грибных культур и дрожжей. Получается, что грибы живут сверху, а дрожжи снизу. Ну, прям видно по таким, как темненьким ниточкам. Для камбучи важны две вещи. Это кофеин, который содержится в чае, и сахар. Это как бы как топливо. Полезно тем, что это ферментированный продукт. Это как кимчи, там, не знаю, какие-то еще вещи, которые, как это пробиотики. Это живые пробиотические продукты. Камбуча, она безалкогольна, хотя это будет не совсем правда, потому что в ней есть процент алкоголя, как в кефире, там 0,01, 0,02%. Это немного, естественно, это не... Вітаем, шановне господарство. А вось а вы нас не чакалі, а мы ў інтэрнэце паглядзелі, што вы там пішце. А калі не пішце, пішыце яшчэ. Слухайте, я ж вось памятаю, калі вось гэтае ўсё было не так званая модная камбуча, а вось той самы слізкі бабулін грыб у слоіку. Ну, нехто глядзеў сюжэт, ведаеце, не размаўляў і не чаціўся з вамі, як я глядзеў сюжэт. Вунь яно як зараз. Час увогуле ўсё мяняе, і тое, што было мёртвай арганікаю, робіцца, напрыклад, нафтаю. Гэта да таго, што ў нас новы госць, ён геафізік Зміцер Грышченка ў нашай студыі, і мы паклікалі вас, таму што беларускія ўлады ўвесь час даюць загад нешта дзіўнае знайсці ў Беларусі. Што там ёсць? Таму зараз мы будзем выясняць... Добрай раніцы. Добрай раніцы, Зміцер. Будзем выясняць, ці ёсць у нас у Беларусі золото, алмазы, что там яшчэ... Нешта каштоўнае. Тыя самыя карысныя выкапнямі Беларусь насамрэч багатая, ці гэта хлусня нейкая? Давайте пачнем з такого нечаканага пытання. Як вы лічыце, ці краіны, якія знаходзяцца ў пустыні, імпартуюць песок? Напрыклад, Аб'яднаныя Эміраты, яны значны час з'яўляюцца лідарам па імпарту звычайнага пяску. Это не жарт? Не, так ёсць на самой справе. Бо песок, які выкарыстоўваецца падчас будавання, ён не падыходзіць з пустыні, яго толькі трэба рачны. Таму то наколькі мы багатыя насамрэч карыснымі выкапнямі, гэта пытанне адноснае. І асабліва, калі мы будзем параўноўваць з іншымі краінамі у тым ці іншым пытанню. Ну і па-першае, што, канешне, можна казаць, это пра нафту. Перш за ўсё. Нафта з золатам, мабыць, яшчэ ўсё. Хто ездзіў
з Гомеля на Брест, то по дорозі вельмі часто можна бачити нафтові помповки, свідравіни, і це доволі такий екзотичний пейзаж для тих, хто ніколи не бачив. Нафту знайшли у нас у 1960-х при Союзі, але нейкія такі намеки були ще раней. Наприклад, у Рэчыцкім раёне ёсць вёска Гары Вада, а мясцовыя казалі, што пасля Маланкі балота пэўным часам можа і гарэць нават, таму штосьці з балота выходзіла. Здабыча пачалася ў той жа час, і пры савецкім часе, напрыклад, здабывалі рэкордныя для цяперашніх часоў 8 мільёнаў тонн. У тым годзе Беларусі паставілі рэкорд для незалежнай Беларусі, здабылі амаль 2 мільёны тонн. І, што цікава, мы сваю нафту амаль усю прадаем. Мы для сябе перапрацоўваем расійскую, а свая ідзе ў Еўропу, там у іншыя краіны. А чаму так? Бо гэта валюта, і можна адразу папаўняць грошыкі сябе ў кішэньку. А расійскую мы для сябе перапрацоўваем. І што датычна нафты, то тут таксама пытанне, многа ці мала. Канешне, калі параўноўна з нейкія там Нарвегіяй ці іншымі экспарцёрамі нафты, то это невялічкія аб'ёмы. Але можна задаць па іншаму пытанне. Напрыклад, колькі краін у Еўропе можа забяспечыць свае патрабаванні сваёй жа нафтай. Па сутнасці, гэта ўсяго 34 краіны на такім жа ці большым узроўні, як Беларусь. Гэта Нарвегія, буйны экспартор, гэта Великабрытанія, гэта Данія, і дзесьці на такім жа ўзроўні, як мы, 25-30% ад таго, што ў нас ёсць, гэта Італія, напрыклад. Таму, нават Італія. Да, так. Таму з кім параўноўваць? У нас проста два буйных НПЗ, і яны перапрацоўваюць шмат нафты, але для саміх сабе мы можам траціну здабываць самі. То бок, это даволі нармальны результат, і нафта ёсць. Я, конечно, не шмат, але некалькі тысяч чалавек... Нам хапае. Да, яны маюць добрыя заробкі ў правінцыі, па сутнасці. Большая частка гэтых людзей працуе ў райцэнтрах, напрыклад. Але калію у нас, падаецца, заваліся, ці не? З каліем так. Давайте, вось галоўная наша каштоўнасць. 20% міровых запасаў дакладна ёсць у Беларусі. Запасаў? Так. Але тут заўсёды яшчэ можна падшукаць, таму што гэта прамысловых запасаў. Бо, па сутнасці, ёсць... Мы нешта знайшлі ў зямлі, потым ацанілі, што з гэтага можна здабыць. А потым яшчэ ёсць, напрыклад, як для нафты, той жа каэфіцыент извлечення. То есть, то бок, колькі адсоткаў з таго, што ў нас ёсць, мы яшчэ можам дастаць. То бок, калія ў нас на 100 гадоў дакладна ёсць. І, напрыклад, у дакавідныя часы экспарт солі і нафты даваў 10% усяго экспарта Беларусі. І, то бок, опять же, як глядзець, мала гэта ці многа? Я думаю, 20% ад сусветнага... 10% ад беларускага экспорта. Да, это была соль і нафта. І у грашах это, напрыклад, толькі адна соль могла даваць 2,5 мільярда даляраў. То бок, это такі добры крэдыт кожны год, які не трэба вяртаць, можна так параўнаць. А адкуль у нас гэтых калій у Беларусі? Ну, з пункту гледжання геалогіі, гісторыі, я не ведаю. Для гэтага трэба будзе вярнуцца на 380 мільёнаў гадоў назад. О, дзякуй. Добры адказ. Адначасова тут можна даць адказ, чаму оно ўсё ў Гомельскай вобласці ці побач, і так на поўдні Беларусі. У той час зямная кара ў гэтым месцы, она расцягвалася ў два бакі. Зараз нешта падобнае можна назіраць у Чырвоным моры. Напрыклад, усходняя частка Афрыкі, яна адыходзіць ад астатняй. Вось праз Чырвонае мора, вось Дніпро-Донецкі аблакаген, так званы, вось чырвоная — это тэрыторыя сучаснай Беларусі. І вось гэты прагін, ён это месца, дзе здабываюць газы, нафту, не толькі беларусы, але і украінцы ў сваёй частцы. Распавядайце, я буду як... Я заўсёды хацела так зрабіць. І вось гэты вось прагін, это тое самае, што зараз адбываецца ў Афрыкі. Зямля разыходзілася, у тым месцы, дзе яна разыходзілася, яна прасядала, і ў тое месца пападалі ўсе тыя ападкі, якія былі ў гэтым месцы. Там гліна, гіпс, а нагадвала гэта больш за ўсё сучасную тэрыторыю Персідскага заліва, тое ж самае Чырвонае мора, такой сухія марскія ўмовы. Месцамі можа быць падобна на Мёртвае мора, такое вось, бо там была велічэзная салёнасць. І калі б мы зараз там апынуліся, то
нічога такого экстраординарнага не было. Зямля апускалася дзесьці на менш, чым за 1 міліметр у год. Але розніца ў тым, што зараз тэрыторыя Беларусі, яна як усплывае, так і прасядае, ну, у розныя напрамкі, у розны год. А тады мільёны гадоў яна апускалася, толькі апускалася. Таму, напрыклад, за мільён гадоў можна было накапіць 780 метраў вось тоўшчу. І калі параўнаць, напрыклад, тэрыторыі сучаснай Вітебскай вобласці, вось это асадкавы чахол, ён мае таўшчыню толькі 500-700 метраў. А ў Гомельскай вобласці 5,5 кіламетраў. Вось, і, напрыклад, самая глыбокая свідаравіна Беларусі, яна больш за 6 кіламетраў. Яна не пад нафту, яна параметрычная, так. Яна была пабудавана, нафтавікі кажуць пабудавана. Яна была пабудавана для таго, каб глядзець менавіта з навуковага боку гледжання, што там навогуле ёсць. Прабачце, але ж мне вельмі падабаецца гэтая ідэя. Мы можам сказаць, што ў Беларусі калісьці было мора? Не адзін раз. Апошні раз оно было, мільёнаў 20 назад усяго. Ну, гэта учора. Вось. Я просто слухала толькі слова «акіян», мабыць, мы не выкап не будзем шукаць. А акіян? А курорт, не? Але трэба сказаць, што акіян, ён не здарыўся. Ён збіраўся нарадзіцца, але вось яно ўсё затухла, і это можна так параўнаць, магло яшчэ глядаць, як сучасны Байкал. Там таксама яно пытаецца трошкі разайціся, але не атрымліваецца. Ну, ведаеце. Не падчас жыцця аднаго чалавека, на жаль, это ўсё бачна. Што яшчэ ў нас ёсць вось з такога каштоўнага, каб за грошы можна было ці прадаць, ці кудысьці А вы што жадаеце? Больш такое, як это, экзатычнае, ці... Вось гэтыя зараз вельмі... Гэта акіян? Наш акіян? Гэта Беларусь? Гэта Гомельская вобласць? Ну, яна магла бы так выглядаць у дэвонскі перыяд. Гэта падрэчыцай. Я пазнаю гэты вось... Але ёсць дзве праблемы. У дэвонскі перыяд расліны яшчэ толькі-толькі забралі карані, таму іх не магло бы такіх вялікіх ствалоў, яны яшчэ не мелі сябе трымаць. Па-другое, гэтыя дрэвы, яны нагадваюць кветкавыя расліны, а кветкавыя расліны толькі з'явіліся, калі з'явіліся сучасныя насекомыя таксама. То бок, гэта трошкі фантазія таго, хто маляваў. А калі глядзець на задні план, то я зразумеў, чаму яго вывелі, гэта вулкан. І я так разумею, гэта намёк на тое, што ў Беларусі могуць быць алмазы. Алмазы, так. Але таксама тут яшчэ адна акалічнасць, што тыя вулканы, якія былі ў Беларусі, яны хутчэй нагадваюць закапанае ружжо, бо это так называна кімберлітавыя трубкі, чулі, алмазы дзе здабывалі. І яны ёсць пад Жлобінам, это Жлобінскае поле дыятрэм. І па сутнасці ў той жа час былі такія шчыліны ў зямлі, дзе накапліваліся газы, і потым яны адначасова выбухалі. Вось гэта вывяржэнне было такое аднаразовае. Это не як сучасны вулкан, дзе ёсць збудаванне, такія склоны. І, па сутнасці, это быў аднаразовы вулкан збольшага. І вось у гэты момант алмазы ёсць, можна сказаць, паўсюль, але яны на значнай глыбіні. І з-за таго, што гэты Кошт выстрэл... здабычы будзе вельмі высокі, мабыць, так? Тут шанец, што яны выжылі і падняліся. Бо, па сутнасці, такі, як вы прарыў, і вось эта трубка выбуха, яна... Усё тое, што ёсць на глыбіні, яна вельмі хутка падымае да паверхні. І калі алмазы зачапіліся, яны будуць падняты амаль да зямлі. У міры ёсць дзесьці каля 6000 такіх трубак выбуху, але прыгодны паўсюль. Напрыклад, самае знакамітае ў Расіі это кар'ер мірны, там такая, калі бачылі, такая вялікая дзірка, да-да-да. Але толькі где-то 60-70 з усіх тых 6000 яны толькі прыгодныя, могуць быць прыгодны для здабычы. А каб гэта яшчэ было карысна з боку гледжання коштаў, то это яшчэ меней. Таму у нас ёсць каля 32, здаецца, трубак выбуху. Яны даследаваны толькі некаторыя. І, па сутнасці, такая латарэя. То мы можам, канешне, укласці грошы на больш такія дэтальныя выведванні іх, але шансы, што мы штосьці знойдзем, насамрэч каля 1%, не больш. Таму гэта такая больш мара, чым сапраўдная... А вось гэтыя выкапні, якія ідэя фікс Трампа, рэдказемельныя металы. А яно у нас ёсць гэтае? Чаму называецца рэдказемельныя? Яны, насамрэч, яны маюць вельмі малую...
як бы так сказаць, іх вельмі мала в одным месцы, яны рассеяны па ўсей зямной кары, і таму пытанне, дзе іх багата в одным месцы, каб гэта было выгадна здабываць. У Беларусі першае, што прыходзіць на ум, гэта калі адходы адной прамысловасці могуць быць карысны для іншай. Напрыклад, гомельскія адходы, так званыя тэрыконы, якія ляжаць. Я проста не бачыў ніводнай нармальнай статьі, артыкула, каб прачытаць, ці сапраўды там ёсць пэўных колькасцях рэдказямельныя металы. Таму, па сутнасці, можа здарыцца так, што адходы, якія ляжаць пад Гомелем, могуць стаць даходамі. Але тут трэба таксама даследаванне. Даследаванне – гэта грошы. То бок у нас, давайте так, у нас такое фінальнае, каротенькае пытанне. У нас няма нічога, акрамя калію, што лёгка здабываць. То бок астатняе ўсё не вельмі рэнтабельнае, так? У нас шмат торфа. Але з торфам тут і ёсць іншае пытанне, што мы і так лідары ў глобальным пацяпленні ў Еўропе. А калі балоты, яны значна хутчэй затрымліваюць вуглерод, чым лясы. І таму, на мой погляд, тут бы лепш нам было не мець нейкую праграму па развіццю тарфовай прамысловасці, а укладаць грошы ў топкавую рэновацыю гэтых балот і экалагічны турызм, напрыклад. З намі быў геафізік Зміцер Грышченка. Ён расказаў нам, што карыснага ёсць у беларускіх нетрах. Чым мы можам быць цікавыя свету і, мабыць, чым мы можам ганарыцца. Вось мне падаецца, балота і турызм гэта лепш, чым нейкія незразумелыя. А вось што цікавага робіцца ў свеце без нас у нашым наступным відэа. У аранжарэі «Залатыя вароты» у Сан-Франциско стаяць даўгія чэргі ахвочых панюхаць самую смуродную кветку ў свеце – аморфафалус велізарны. За непрыемны пах гэтую расліну называюць трупнай кветкай, а некаторыя ласкава завуць шанеллю. Квітнее і пахне аморфафалус толькі некалькі дзён раз на 3-7 гадоў. Дык не дзіва, што ўдыхнуць, скажам мякка, водар спяшаюцца сотні аматараў батанікі. Аморфафалус велізарны родам з інданезійскага вострава Суматра, але там людзі яго амаль вынішчылі. Цяпер гэтую кветку вырошчваюць пераважна ў батанічных садах ды аранжарэях усяго свету. Смуродны пах – гэта спосаб прыцягнуць апыляльнікаў, мух ды іншых насякомых. Суквецце адпавядае водару. Сваім выглядам яно нагадвае гнілы кавалак мяса. Назва трупная кветка вельмі характэрны намёк. Пахне трупам. Мне гэта нагадвае месца, дзе я жыла, і мы знайшлі ў падлозе мёртвую мыш. Яна ляжала там ужо нейкі час, і гэта было даволі агідна. На гэты момант я сказала б, што пах даволі мяккі. Можа, трохі мускусны, ці цвілы, затхлы, але зусім не агідны. Новыя рэкорды. У Нямецчыне сабралі самы вялікі струнны аркестр у свеце – 1353 музыкі. Перад ратушаю гораду Реклінгаузен аркестр надзвычайнага памеру выканаў оду да радасці Бетховена, гімн еўрапейскага звязу. Кіраваў калектывам, у якім былі як прафесійныя музыкі, гэтак і аматары самага рознага веку, Расмус Бауман, музычны дырэктар новай Вестфальскай філармоніі. Папярэдні такі музычны рэкорд належыў Гонконгу. У 2018 годзе там выступіў аркестр з 1021 музыкам. Гэта вельмі ўражвала. Я не думала, што мы настолькі пераскочым планку. Увогуле гэта было сапраўды файна. Мы гралі оду да радасці. Гэта апошняя частка 9-й сімфоніі Бетховена, якая стала еўрапейскім гімнам. І ідэя, што музыка яднае людзей, ідэальна падыходзіць для такога выпадку. Насіць каханых жонак можна не толькі на руках, але і на шыі. У фінскім Сонкаярві прайшоў чэмпіянат свету па хуткасным пераносе сваіх другіх паловаў. Удзел у спаборніцтвах прынялі больш за 200 чалавек з 18 краінаў свету. Удзельнікі мусілі не проста прабегчы роўную дыстанцыю, а пераадолець жонкай на шыі сапраўдную паласу перашкодаў. Гэта цудоўнае пачуццё. Яна выдатна справілася. Мы пайшлі пад ваду, і яна не запанікавала
паніковала, тому мы задоволены. Яна добра справілася. Чэмпіянат па пераносу жонак на шыі сёлета дасягнуў такіх маштабаў, што ўжо праводзіліся і камандныя спаборніцтвы. Асобная катэгорыя была вылучаная і для аднаполых жаночых параў. Я ўжо 7 год пераношу жонку на шыі. Мне падаецца, яшчэ некалькі словаў і пачнуць збіраць табе данаты ўжо. Палова цэнтнеру. Бедненькі мой. Можна трохі зайздросціць навінам з усяго свету, але ж не ўсё цікавае адбываецца далёка. Фестываль беларускай культуры тутака ідзе літаральна цяпер побач з намі. І гэта вось ёсць прычына, праз якую наш звычайны сувядоўца Андрэй адсутнічае, бо ён зараз на тутацы. А каб мы тут не вельмі сумавалі, Андрэй нешта нам падрыхтаваў. Мы спадзяемся, Андрэй, як кажуць... Незвычайны, а любімы Андрэй наш. Вітаем. Прывітанне, калегі. Вітаем цябе, любіменькі наш шаноўненькі. Як справы? Прывітанне, справы цудоўныя. Ну што, давайте я вам трошку распавяду, дзе я цяпер знаходжуся. Просто цяпер за мою спіну знаходзіцца урочышча Борык і галоўная сцэна фестывалю абуджаных тутака. Гэта месца чаму намольна, таму што тут дзесяткі гадоў праходзіў вядомейшы беларускі фестываль «Басовішчы», а пазней ужо беларусы Падляша спачатку запланавалі праводзіць такі фестываль сучаснай беларускай культуры тутака. Аднак падчас пасля выбараў 2020 году тут яны вырашылі неяк пашырыць свой фармат і назвалі гэты фестываль тутака, але это месца і кропка збору ўжо для зусім усіх беларусаў. Так вось сёння, наўпрост цяпер, першая раніца гэтага трохдзённага фестывалю, трохдзённага марафону. Мы тут знаходзімся літаральна ў 20 кіламетрах ад беларускай мяжы, што надае асаблівасці гэтаму мерапрыемству. Дарэчы, да бліжэйшага вялікага горада ў Польшчы, да прыкладу, Беластоку, ажно 30 кіламетраў. Тут мы сустрэлі вельмі шмат людзей, я думаю, што тут некалькі сотняў. Просто надакучыла хадзіць з усімі здаровацца, яшчэ ў такіх месцах ніколі не быў, каб са сталькімі людзьмі праводзіць час. І мы пагаварылі з некаторымі з іх, вось як да прыкладу, мы пагаварылі з Кацярынай Ваданосавай. Давайте паслухаем, што яна нам распавяла. Для мяне гэта ў першую чаргу сустрэчы з людзьмі, якіх я люблю, якіх я паважаю, з якімі мне разам добра. Калі ў мяне пытаюцца наконт таго, а што самае галоўнае ў тутацы, для мяне, я прызнаюся шчыра, гэта намётавы лагер. Я ўжо не першы год ношу ў намёце, тут некалькі дзён запар, і вось гэтыя сустрэчы, гэтыя пасядзелкі каля вогнішча ўвечары, гэтыя некія супольныя размовы, разважанні, часам да самага ранку, гэта, напэўна, самае лёсавызначальнае, самае галоўнае для мяне тут. Хаця, безумоўна, і астатняе таксама мае вялікае значэнне, прынамсі такое культурніцка-адукацыйнае, але вось чалавечае гэта акурат намётавы лагер. Мне падаецца, што нават не гледзячы на надвор'е, нават не гледзячы на тое, што шмат хто кажа, што беларусы зараз стомленыя, што ў іх няма там сіл, энергіі, гэта акурат тое месца, дзе мы можам, па-першае, быць сабой, мы можам сустрэць сяброў, знаёмых ці пазнаёміцца, нават калі мы самотныя. Гэта тое месца, дзе мы можам адчуваць сябе, сапраўды не самотнымі. Мы можам адчуваць сябе ў атачэнні сваіх. І гэта настолькі рэдкае і адначасова каштоўнае адчуванне, што яно таго вартае. Просто цяпер за маёю спінаю на галоўнай сцэне фестываля, вот вы зараз можаце паглядзець, пачынаюць свой саундчэк, такое моднае словечко, гурт «Дзецюкі», якія сёння ўвечары будуць выступаць тут, на галоўнай сцэне. Але давайте троху распавядзем пра учорашні дзень. Он быў цудоўны. Это быў першы дзень асноўнай праграмы, праводзілася неверагодная колькасць розных лекцыяў, актывацыяў. Тут побач са мною вакол, і там наперадзе тое, што вы не бачыце, знаходзіцца велічэзная колькасць кропкаў
як это я называю, харчеблоков, дзе можна смачнага грылю паесці, шашлычкі, рознага кшталту напоі. Дарэчы, о напоях учора разам з Марыяй Грыц мы тут гатавалі нацыянальную беларускую страву крупнік. Агулам гэта не адзіная сцэна. На фестывале ёсць яшчэ другая сцэна. Там выступаюць, скажем так, больш альтэрнатыўныя артысты. І вось учора акурат на такім канцэрце альтэрнатыўным мы пабывалі. Давайте раніцы з вами паглядзім і троху зарадзімся гэтай энергіяй. Калі ласка, увага на экран. Я никогда не вернусь домой. Рельсовая гремящая масса расставит солнце стальным боем. Я пройду по Крещатику, щелкая пальцами. Так, Коллеги, галоўнае, што хацеў сказаць, напэўна, вы бачыце зараз на сваіх экранах, што сёння надвор'е ўжо троху палепшылася, бо учора амаль што ўвесь дзень ліў дождж. Я размаўляў з арганізатарамі, якія троху мыслілі пра тое, што, мажліва, будзе менш людзей праз гэты фестываль. Але хачу адзначыць, што намётавае мястэчка запоўненае цалкам, там няма вольнага месца, няма дзе паставіць яшчэ, да прыкладу, адзін намёт. Паркоўка цалкам забітая аўтамабілямі, там таксама няма дзе нават прыпаркавацца. Ну і самае галоўнае, той SPF-крем, які я браў учора, каб не згарэць на сонцы, мне не спатрэбіўся, а мне спатрэбіўся бы парасончык, который я з сабой, на жаль, не ўзяў. Літаральна праз нейкі час, праз паўгадзінкі я знову выйду з вами на сувязь, мы пагаворым з аднымі вельмі зорнымі нашымі гасцямі, а пакуль, калегі, перадаю вам слова. Дякую, Андрей. Мне падабалася харчаблок. Дякую, шановны наш. Калі вы не зразумелі, гэта быў наш Андруша такі на фотошпалерах, ведаеце? Але не, гэта тутака сапраўды праз паўгадзінкі паглядзім, што там на фестывалі. Ну, вельмі прыемна, ужо вельмі прыемна. Нагадаем, што тутака будзе доўжыцца да вечара, нядзелі, то бок да заўтрашняга вечара, таму, калі вам хочацца туды паехаць, калі ласачка, вы яшчэ паспяваеце. Ёсць яшчэ такое слово соймавацца, раз я ўжо прыгадаў харчаблок, соймавацца, да тутакі таксама пасуе, там можна соймаваць. А калі сумнеяцеся, спытайцеся Віктара Шкіловіча. Надоечы узгадалася мне яскравае і смачнае, але амаль забытае цяпер слоўца «саймаваць». Некалі выкарыстоўвалася яно значна часцей. Мы знойдзем яго ў шмат якіх слоўніках, ды ў мастацкай літаратуры. Можа, прыспеў нарэшце час, каб вярнуць яго ў шырокі абыходак. Як вы думаеце, што значыць дзеяслоў «саймаваць»? Не, ён не звязаны ані з сумам, ані з рыбай і сомам, ані з англійскім іменем Сайман. Саймаваць – гэта раіцца, абмяркоўваць, дамаўляцца. Да прыкладу, менеджеры саймуюць, як лепш зматываваць сваіх працаўнікоў. Або у Максіма Лужаніна. А мы ўсё цікуем так, каб саймаваць у 4 сценах, ды яшчэ і дзверы шчыльней зачыніць. Само слоўца звязвае нас з часам вялікага княства літоўскага, калі дзейнічалі соймы, адмысловыя сходы ці з'езды шляхты, на якіх праз галасаванне прымаліся важныя пастановы і планы на будучыню. На соймах акурат і саймавалі, раіліся, спрачаліся, уносілі прапановы і заўвагі. Адсюль і вытворны назоўнік «саймаванне» – сумеснае абмеркаванне нейкага пытання, нарада. Напрыклад, адказныя дырэктары правялі саймаванне наконт чарговасці выплатаў. Або, як ва Уладзіміра Дубоўкі, пайшлі нарады, саймаванні, кіпела быццам у віры. Акрамя вялікіх соймаў, былі яшчэ і такія невялічкія соймікі, на якіх прыязджала шляхта з аднаго павета. І калі на соймах саймавалі, то на сойміках саймікавалі. І тут дзеяслоў саймікаваць значыць дакладна тое ж самае, што і саймаваць. Раіцца ці дамаўляцца. Да прыкладу, а мы саймікавалі, як павіншаваць калегу з днём нараджэння. Муж і жонка саймікуюць, як больш хваліць адно аднаго. Або ва Уладзіміра Дубоўкі. Буслы ўжо выляталі на паплавы,
на балоты сем'ямі. Нешта ўжо яны пачыналі саймікаваць са сваімі суседзямі, пачыналі рыхтавацца ў далёкі вырай. І хоць ужо шмат вады сплыло з часоў вялікага княства літоўскага, памяць пра яго захавалася ў нашай мове. І я шчыра перакананы, сябры, што некалі наш парламент зноў будзе называцца соймам, а не безаблічнай палатай ці там нейкім саветам. І вядома ж, у нашым сойме зноў з'явіцца прыгожы герб пагоня, і там будуць саймаваць ды саймікаваць. Вы глядзіце «Раніцу з Белсатам», прыйшла гадзіна нашага эфіру, і мы нагадваем, што чакаем адказы на вашыя пытанні. Што цікавага ёсць у вашым рэгіёне? Але што там здабываюць, вырабляюць ці чым ганарацца? Нешта, што можна падтрымаць? Што наогул такога, што можна назваць брэндам менавіта вашага гораду, вашага раёну, не ведаю, вашай вёскі. Пішыце адказы па трансляцыі на Ютубе. Мы іх зачытаем напрыканцы праграмы абавязкова. А зараз пра тое, што яшчэ нас чакае. Як зрабіць ідэальную камбучу? Сваімі сакрэтамі дзеліцца сапраўдны камбучавар. Цыгарэты, экалогія, ковід. Што больш шкодзіць нашым лёгкім? Спытаем у доктара. Артефакты беларускай гісторыі. Пра што распавядае нам мапа радзівілаў? Ужываемся ў вобраз Робін Гуда і працягваем вывучаць беларускае падляшша. Пра модныя парфумы, дзіўныя водары і прыўкрасную мару пагаворым з нашым госцем. А пачынаем мы з камбучы. Як ты, Дзяніс, слушна сказаў, усё новае – гэта добра забытае старое, таму, калі вы любіце гэты хіпстэрскі напой, не варта траціць грошы, трэба пачынаць рабіць самому. А вось наш добры сябра мне падабаецца камбучавар. Зміцер, калі ласкаў, зараз падзеліцца з вамі і з намі рэцэптам ідэальнай камбучы. Камбучу легко можно сделать в домашних условиях. Для этого нужно немного сахара, 50-70 грамм на литр воды и где-то около 1,5-2 грамма чая на литр. Воду нужно довести практически до кипения, отдельно заварить чай. Зеленые чаи где-то завариваются порядка 80 минут. Темные чаи, типа какой-нибудь саулун или пуэр, тоже в районе 10 минут. Потом нужно сливать в отдельную емкость. В горячей заварке растворить сахар, тщательно его размешать. Заливаешь туда потом в банку эту заварку с сахаром, доливаешь воды. Очень важно следить за температурой, она должна быть от 20 до 32 градусов. При 35-38 градусах культура начинает погибать. Потом доливаешь обычной воды и сверху уже потом кладешь гриб. У гриба, как и у человека, есть верх и низ, скажем так, голова и ноги. Если ты вверх ногами положишь гриб, он начинает тонуть. Еще он может тонуть, если ему не хватает сахара. Но со временем все равно поднимается. Если вот какие-то темные чаи, он сразу, как поплавок, лежит на поверхности. Более какие-то светлые чаи, он опускается сначала, а потом поднимается. Ну и в жаркое время важно следить, чтобы мошек не было, потому что они будут очень стараться попасть внутрь. Гриб настаивается, сама камбуча настаивается, доходит до какой-то кондиции в зависимости от того, какой объем банки. То есть у меня банки 20-литровые, то есть у меня стоит где-то от месяца. То есть я там сделал настой, и оно стоит месяц. Через месяц можно начинать пробовать. Мыть гриб не надо. Гриб можно либо купить где-нибудь на каких-то маркетплейсах, типа Allegro, eBay, либо можно вырастить самому. Можно провести тест. Покупаешь 3 камбучи в магазине, берешь каждый, наливаешь по полстакана, сверху накрываешь салфеткой и смотришь. Если через неделю будет гриб, то это живая камбуча. Если гриба не будет, то это пастеризованная неживая камбуча. Соответственно, нафиг ее пить. У меня она вся камбуча двойной ферментации. Я потом настаиваю еще. Я сливаю, заливаю в отдельную банку, добавляю лаванду. Что еще?
анис, чабор, тимьян, да, по-русски называется, чабор по-белорусски. Вот. И еще потом стоит, ферментируется без гриба, получается, просто с этой штукой, ну, придает вкус, запах какой-то, еще где-то порядка 2-3 недель. Не быстро. Камбуча кругом полезно, скажем так, и советую всем ее пить. Если что, обращайтесь. Я так і не зрозуміла, ці сапраўды камбуча такая карысная, бо там было... Карысная, карысная. Салодкая, але ж карысная. Па ўсім параметрам Як яна эксперт, карысная. кажаш зараз? Я як чалавек, які выпіў гэтай камбучы столькі, сколькі... Я не ведаю, сколькі там цыстэрнаў. То бок не будзеш у эксперт. У бабулі ў слоіку заўсёды стаяла вось гэтая слізкая пачварына. Я хотела б гэтае пытанне задаць нашай экспертцы, але вось Дзяніс, падаецца, ўжо адказаў. Але зараз у нас у студыі Таксама нашая згодзіць. госця, пульманолог Наталья Заазерская. Наталья, добрай раніцы. Мы паклікалі вас паразмаўляць перш за ўсё пра лёгкі, але ж у нас толькі што была камбуча. Ці яна карысная камбуча? Вось як вы лічыце? Все, что влияет на здоровье, это однозначно полезно. Да? Если человек занимается своим здоровьем, оздоровлением, уделяет этому внимание, однозначно это будет полезно. А вось яшчэ есть такое меркаванне, што марское паветра, якім ты дыхаеш, каля мора, ці ў гарах, гэта таксама карысна для нашых лёгкіх. Ці гэта нас аздараўлівае неяк? Мора і горы, так. И что больше? Поветра, море и горы. Абсолютно. Действительно, морской воздух, он насыщен солями, и это влияет очень полезно на легкие. Это создает такой антибактериальный эффект, антисептический. И, вы знаете, мы даже помещали наших пациентов с хроническими заболеваниями легких в камеры соляные. Это называлась методика спелеотерапия, когда пациент помещается в такую как бы шахту соляную, воздух, который насыщен солями, и это положительно влияет на уменьшение воспаления, уменьшение рисков обострений, то есть это положительно влияет. А колькі трэба дыхаць і гуляць ці сядзець у гэтай спелеокамеры, каб вось аздаравіцца на поўніцу? В идеале это должен быть курс. То есть экспозиция может быть от 10 минут, то есть время пребывания, да, в такой спелеокамере. И курс хорошо бы пройти до 10 сеансов, чтобы получить более-менее качественный эффект. А ці варта набываць вось такія лампадкі? Соль такая вялікая, соль, ты нібыта... Ці гэта такое? Да, это больше как бы из вариантов домашнего пользования. Здесь нужно быть внимательным, потому что если есть какие-то сенсибилизации с компонентом, которые включены в эти лампадки, мы как бы не всегда уверены в качестве производителей, поэтому люди аллергики или сенсибилизированные могут на это реагировать достаточно остро, приступами удушья, поэтому здесь нужно быть осторожным. Все-таки в камере как бы здесь больше мы отвечаем за качество, за чистоту воздуха, да, и это именно это дает эффект. И галоўнае... Маё галоўнае пытанне. Курыць шкодна? Ну, а как вы думаете? Так. Однозначно. Так. Однозначно курение вредит, поскольку это влияние не только на органы, да, дыхания. Мы знаем, что курение приводит и к развитию хронического обструктивного заболевания легких. Сейчас хроническое обструктивное заболевание легких, им поражено более 390 миллионов людей во всем мире, по данным ВОЗ. И по данным ВОЗ смертность от хронического заболевания легких выходит на 3-е место после ишемической болезни сердца и инсультов. То есть это на самом деле огромная мировая проблема. И курение влияет не только на легкие, оно влияет в том числе на сосуды, то есть ускоряется атеросклеротический процесс в сосудистом русле, развивается облитерирующее заболевание сосудов нижних конечностей, к сожалению, больше распространенное у мужчин. Остановитесь, я уже отчуваю себе... Кажите, яшчэ паслухай. Аблітерально, я адчуваю сабе аблітерально. Табе доктарка кажа, нельга. А вось айкасы усе гэты, мабыць, яны лепш. Ну, тытунь зразумела. Дарэчы, калі нехта смаліць гэтую сваю айкас, а нехта, калі ласка, фортку адкрывае, я больш не магу. Як гэта працуе і з тымі, хто гэта робіць, і з тымі, хто не можа гэта нюхаць усё?
Это очень хороший вопрос, потому что понятие курения и понятие о пассивном курильщике всегда есть. То есть все, что курящий человек выдыхает во внешний воздух, да, как бы, соответственно, смолы, канцерогенные вещества, это тоже вдыхает человек, который находится в пространстве с ним. Поэтому здесь как бы человек влияет не только на себя, но и всех своих близких и окружения, что тоже негативно влияет. В отношении айкосов сейчас бытует мнение, что они якобы безопасны, но на самом деле их есть разные варианты. То есть вейпы, айкосы, то есть у нас линейка сейчас как модный тренд расширилась. Да? Ну, тытунёвые, например. Там тот же табак, да, и его производные при сгорании они создают точно такой же токсический эффект, как и обычный вариант курения. Есть низкодозовые, есть высокодозовые. В любом случае эффект тот же. Я уже как бы молчу о том, что все канцерогены приводят к тому, что возникает более чаще и рак легких, и рак гортани. Очень много таких пациентов, к сожалению, уже поздно диагностируемых, и это не безопасное увлечение. Да. До рэчы, а вось калі, напрыклад, мы гэта такая тэма, тут у каментарах пішуць, нешта не гарыць, калі ласка, ну, зажглі мы гэтую раніцу. Глядзіце, а вось, напрыклад, калі жыць у такім раёне загазаваным і не курыць, але жыць, кожны дзень хадзіць на працу, дышаць гэтым, ці калі курыць, але недзе ў лесе, ці сярод гор, што горш? Очень интересный вопрос, действительно. Но однозначно курение намного хуже, потому что это ежедневная экспозиция к токсическим веществам, к канцерогенам. И даже если мы говорим о новомодных там айкосах, которые сейчас без табака, да, но они содержат другие химические вещества. И сейчас даже в классификацию появилось новое понятие. ЭВАЛИ – это заболевание, хроническое заболевание легких, которое возникает у длительных курильщиков айкосов. Из-за тех изменений, которые идут в легких, это входит, уже меняет номенклатуру заболеваний, входит как новое заболевание из-за тех склеротических и фибротических процессов, которые развиваются в легких. І развіваецца таксама кашель. А вось чаго нельга рабіць, калі у цябе кашель, і як яго нельга лікаваць? Бо я заўсёды чакаю. Я вось, як толькі такое надвор'е не вельмі, я чакаю, я просто раблю кожны раз і чакаю, калі пройдзе. А чаго нельга рабіць ніколі? Там антыбіотики, я не ведаю. Однозначно, если появляется кашель, это симптом заболевания. Соответственно, нужна хорошая диагностика, потому что вся причина того, что такими семимильными шагами шагает хроническое заболевание легких, то, что он не диагностирован. И все считают, что покашлял, там, курильщик с утра покашлял, все в порядке, а это уже симптом. Соответственно, если кашель, ну, в идеале сразу прийти к врачу, чтобы врач прослушал легкие и провел диагностику, что это вирусное заболевание или это уже осложненное вирусно-бактериальное, либо это какие-то другие проявления. Если кашель длится более чем 3 недели, даже 2 недели, тут ну прям надо бежать. А тем более, если появляется и кровохарканье, тут вообще немедленно надо идти к врачу. Организм сигнализует. Да, это очень мощный сигнал, однозначно. Чего не нужно делать? Не нужно заниматься самолечением. То есть назначать самому себе антибиотики, особенно при вирусных респираторных заболеваниях, не имеет смысла. Здесь больше и целевой будет противовирусная терапия и бронхолитическая терапия, если необходимо бронхолитическая или отхаркивающие препараты. И качественная диагностика вовремя упреждает хронизацию процесса, потому что с острым процессом можно справиться быстро и навсегда забыть как бы о каком-то перенесенном там, вирусном заболевании. Но если процесс затянулся, нелеченный, приводит к хронизации, хроническое заболевание, да, длительно текущий бронхит, он может потом трансформироваться в тоже хроническое заболевание легких, либо, если человек склонен к аллергиям, тогда это может в целом трансформироваться в инфекционно-аллергическую форму астмы, как бы, которая тоже имеет место быть в этиологической структуре астматических заболеваний. Гарчышники і мукалтин. Так, і банки. А як вось ковід і тое, што шмат хто перахварэў, як змяніў ковід хваробы лёгачныя і нашай, як мы дыхаем, і што зараз там перажываюць гэтыя людзі? Ёсць у нас імунітэт ці наадварот больш захворванняў у лёгкіх?
Очень хороший вопрос, потому что действительно уже какое-то время прошло после ковида. Это было для пульмонолога вообще очень тяжелый период. Что мы наблюдаем в постковид? Есть два симптома комплекса. Первое – это люди, которые перенесли тяжелую ковидную пневмонию, как на месте пневмонических инфильтратов разросся фиброз. Да? Соответственно, такие люди могут ощущать и одышку, и затрудненное дыхание, и им нужно заботиться о реабилитационных мероприятиях, то есть заниматься профилактикой и реабилитационными мероприятиями в отношении того, чтобы данный фиброз не прогрессировал. В отношении второй момент – это часто люди после ковида приходят с таким симптоматикой, как вот одышка возникла, да, неизвестно из-за чего, вот начал задыхаться, тоже это требует диагностики. Банальный визит к пульмонологу, да, аускультация легких и спирометрия, то есть исследование функции легких на аппарате, аппаратное исследование, позволяет вовремя выявить те или иные изменения и назначить качественную терапию, чтобы предотвратить какие-то более серьезные осложнения. То бок, калі ўзніклі пытанні, перш за ўсё ідзі да пульмонолога. Однозначно. Але ж часто мы можем пачуць вось нейкія так званыя народныя рэцэпты. Масло, там нейкі алей. Нешта папіць, водачкі з перцам, самы дурной, які? Які не працуе, але шмат хто кажа. Перцовки закинуўся. Ну, я даже думаю, не это, а, наверное, дышать над картошкой с парой, да, с медом или с содой. Ну, на самом деле, очень... Вьетнамским гэтым вось... Да. Очень нехороший совет, потому что все, во-первых, зависит от того, в каком состоянии дыхательная система человека. Во-первых, это раз, это может быть ожог, да, парам особенно у детей, и кроме какого-то воспалительного процесса, обусловленного вирусом или бактерией, может присоединиться еще и физическое повреждение, да, ожог слизистых, что усугубит моральное заболевание. Если это мед, то люди сенситивные или аллергики могут отреагировать в принципе приступом удушья, да, и на пар тоже могут отреагировать тяжелым приступом удушья, что закончится может вообще в больнице, да, купированием этого приступа. В том числе сода, да, сода не очень хорошо в таком варианте, потому что она тоже обладает местно раздражающим эффектом, раздражает слизистую бронхов, и это тоже усиливает воспалительный процесс, не помогая, а усугубляя течение, больше хронизируя. Поэтому... И кратенько, лазня. Так тяни. Лазня так. Все, ёсць. Сапраўдная пульмонолог Наталья Заозерская нам все гэта дазволіла рабіць. А мы ад няпростай тэмы пра наше здароўе пераходзім да няпростых рэчаў з нашай гісторыі. Зразумела, з Тимохом Годовичем. Уявіце сабе свет, у якім няма GPS-у, спутнікавых онлайн-мапаў і нават звыклых нам папяровых атласаў. Кожная вандроўка – гэта рызыка, кожная дарога вядзе ў невядомасць. А палітычныя межы дзяржаваў не маюць памежных пунктаў. Менавіта так выглядала сітуацыя ў 16 стагоддзі. Час вялікіх адкрыццяў і ў той жа час вялікіх недакладнасцяў на мапах. Еўропа ў той перыяд толькі пачынала вывучаць сябе з дапамогай дакладнай геаграфіі. На фоне гэтага попыту і з'явіўся бліскучы шэдэўр той эпохі – падрабязная карта Вялікага княства Літоўскага, адзін з каштоўных артэфактаў беларускай гісторыі. Замовіў яе выкананне Мікалай Крыштафор Радзівіл-Сіротка, чалавек вялікіх амбіцый і глыбокага патрыятызму. Ён быў не толькі буйным магнатам і палітыкам Вялікага княства Літоўскага, але і вандроўнікам, пісьменнікам, фундатарам касцёлаў, шпіталяў і школаў. Але галоўнае, ён быў чалавекам, які разумеў сілу ведаў. Мапы ў тыя часы былі важнай ідэалагічнай зброяй у палітычных гульнях Еўропы. І Радзівіл пастанавіў, што і Вялікае княства мусіць мець такую зброю. Асноўным выканаўцам і мастаком праекту стаў Тамаш Макоўскі, гравёр, картограф і мастак з Гданьска, які здолеў сумясціць навуковы падыход з мастацкай выразнасцю. Ягонае імя звязанае з пачаткам актыўнага ўкаранення гравюры ў беларускую кніжную справу. Макоўскі валодаў выдатнымі навыкамі ў гравюры, перспектыве і нават анатоміі, што дазволіла яму стварыць не проста мапу, а мастацкі твор.
Макоўскі аб'ездзіў вялікую частку княства, зрабіў шмат замалёвак, сабраў этнаграфічны матэрыял, што надавала працы асаблівую дакладнасць і глыбіню. Лічыцца, што першую мапу надрукавалі ў Нясвіжы ў 1603 годзе, але, на жаль, ні адзін асобнік з таго выдання не захаваўся. І толькі ў 1613 годзе, праз 10 год, паўстала тая мапа, якую мы ўсе ведаем. Яна атрымала назву «Вялікае княства Літоўскае» і была надрукаваная ў Амстэрдаме ў друкарні знакамітых выдаўцоў мапаў братоў Блау, што гарантавала яе шырокі распаўсюд па ўсёй Еўропе. Мапа была не проста малюнкам мясцовасці. Гэта быў геапалітычны партрэт Вялікага княства Літоўскага, нанесены на паперу з дакладнасцю і размахам. На ёй было пазначана больш за 1000 населеных пунктаў рэк, азёр, лясоў, а таксама адміністрацыйных межаў ваяводстваў. Гэта першая настолькі дакладная і поўная мапа, створаная на падставе мясцовых крыніцаў, а не з замежных апісанняў падарожнікаў. Знізу быў далучаны вялікі тэкст, напісаны, верагодна, Тамашам Макоўскім, дзе еўрапейцам апавядалася пра Вялікае княства Літоўскае, а таксама зняпраўджваліся чуткі пра краіну. Гэта былі не проста рэчы Цімоха Кудовіча. Хачу нагадаць, што акурат праз гадзіну на тутацы распачнецца лекцыя з Цімохам. Называецца яна «Таямніца радзівілаўскай мапы» і чаму яна важная для сучасных беларусаў. Таму, калі ласачка, прыходзьце. Зайздрошчу тым, хто цяпер там, хто можа ўсё гэта бачыць, слухаць, браць удзел. Але нагадаем, у нас на тутацы ёсць наш адмысловы карэспандэнт, амбасадар раніцы, не пабоюся гэтага слова, амбасадар Андрэй. Прывітанне яшчэ раз, Дзяніс. Так, прыемныя словы, так прыемна чуць. Мы зноў-такі ў барку каля галоўнай сцэны фестывалю. Што хочу вам распавесці, цяпер такая атмасфера ціхая і спакойная, якой яшчэ не было учора і, напэўна, сёння ўжо не будзе. Вельмі мала людзей, людзі ў намётаных мястэчках толькі паціхоньку прачынаюцца. Самыя папулярныя кропкі харчавання — гэта кропкі з каваю, все частуюцца каваю, і ўжо літаральна праз гадзінку-дзве пачнецца самы-самы, што называецца, дзвіж. Трошки распавяду вам пра другі дзень фестывалю, які будзе сёння. Вельмі шмат мерапрыемстваў, усё не пералічыць. Будзе паказ дакументальнага фільма Артёма Лобача «Дом там, дзе я», лекцыя Артёма Сізнецава, нашага калегі, пра пурызм у беларускай мове, розных кшталту дыскусій, інтэрактыўныя лекцыі, паказы. Дарэчы, ад нашай Каценькі Ваданосавай яна распавядзе пра мужчынскія і жаночыя строі і моду часоў паўстання Кастуся Каліноўскага. Это будзе вельмі цікава. Ну і таксама адно з галоўных мерапрыемстваў сёння а 15 гадзіне, з 15 гадзіны распачнецца сустрэча зорак Белсату з гледачамі, дзе любёныя аўтары і вядоўцы праграмаў будуць адказваць на пытанні гледачоў, а таксама пагуляць у віктарыну з тымі, хто прыйдзе на гэтую сустрэчу. Ну і самае галоўнае, пра што мы мусім распавесці, гэта, канешне, вечаровы канцэрт. Сёння лайн-ап, як гэта называецца, даволі багаты. Спевы з-пад моста выступяць, распачнуць вечаровы канцэрт. Далей працягнуць дзецюкі, якія вот зараз крычаць тут вот. І, дарэчы, хтосьці там іх з намётавага мястэчка адказвае. А таксама гурт «Ілі-Ілі». І вось так атрымалася, што выпадкова зусім яны тут знаходзяцца зусім побач з намі. Можам з імі пагаварыць. Хлопцы, прывітання. Андрей Ой, Сульжыц. як выпадкова. Мястэчка Сульжыцы, привет. Ну што, сябры, это гурт «Ілі-Ілі», Міхай Зой і Дзіма Есіневіч. Сябры, сёння вечары ваш выступ, распавядзіце, чаго нашым гледачам чакаць. Нічога не чакаць, у мяне няма голаса. Дзіма пакінуў у Беларусі свой голас, і калі ён паспее даляцець да вечара, то будзе выбітны выступ у нас, будзе клас. У нас амаль новыя песні, у нас новыя аранжыроўкі. У нас все по-новому. Все да. по-новому. А то, что у меня нема голоса, мне советуют раяч и имбир чай, и теплое пить, и это. И сало нават. Жанчына зараз пришла с намётового лагеру, принесла мне сало. Сало. Принесла. Ну, мне тоже с голосом троху не тое, поделимся. Але я думаю, только допоможет орнотерапия. Ясно. Скажите, калі ласка, коллеги, вы тут, акрамя того, что выступоўцы, яшчэ і вы, як сябры ўсіх і госці фестывалю, таксама усе госці распавядзіце, як вам атмасфера, што цікавага бачылі, дзе што чулі. Миша, уже с 10 числа, я недавно приехал, хай он говорит. Я учора шоу сюды і думаю,
Я счастлівы, правда, правда. Гукі, вось беластоцкі музычны клуб, там некія цяжеляк валіць, людзі ходзяць, беларусаў да халеры. Баня, стяги, музыка, ну кайф, реально кайф, супер. Кто-то в грязі лежить. Ні, такого не бачу, до речі. Це жарт. Так. Ну і тоді ще таке питаннячко до вас, може ви ведаєте, глядачі пишуть в коментарях, питається, ці приїде на тутику Миколай Сергеевич і Сергій Миколаївич, відомі білоруські чиновники, чому б не приїхати, не проспектувати? Взяли паузу, вони бояться такого, вони вельми бояться, вони задимяться, коли приїдуть сюди. Тому що це атмосфера свободи, непринужденності, скажімо так, да? Ніхто нікого не заставляє, а там же ж треба, як було ще по списку, туди-сюди, а тут же вже дозволяється і много шмат чого. Нету металлоискателей. Кручолок нема, карточок нема, парадку нема, нічого нема. І вони приїдуть сюди, за голову схопяться і скажуть, ні. Хоча, може, приїдуть інкогніто. Авдіїві конюшні ми не вичистимо. І Вавилонську башню, да. І вони, може, інкогніто приїдуть, перепранутими у кого-нибудь, будьте пильними. Вони приїдуть з інкогнітом з одним, да. Дякую вам, великі хлопці. А чого, давай ще поговоримо. А уже давайте поговорим з вами трохи пізніше. Дякую вам, великі. А ну все, здається, сябри. У мене вже не тримається відмазатися від хлопців. Тут гучна музика. Ми передаємо вам привітання та побачення. У Білорусі заборонили слово «чечуки». Лепшие, ну лепшие просто. Дима Ясеневич, калі ласочка, приезжай до нас, яшчэ поразмаўляем, бо у нас шмат часу тут ёсць. Я хочу нагадать, что Андрей не адзіны, хто адправіўся вандраваць па Польшчы ў пошуках беларушчыны. Ёсць яшчэ героі падляскіх вакацыяў. Wsia ja w rudutach, tolki w dwóch inakszych butach. Хочу pójść na kupału, może kogoś tam poznaję. Опа! О, no baczysz. Краєвіди. Wyglądaje jak Gorodziszcza. Gorodziszcza w Zbuczowi. Города нема на городище. No, ale słuchaj, jakieś łuczniki może jest. Dawaj poszukajem. Давай. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. A, cześć. Chcieliśmy się nauczyć strzelać z łuku. To dobrze trafiłeś. Michał? Możemy się poznać. Dzień dobry, dzień dobry. Michał? Ja o Zbuczu już trochę słyszałem, ale Ula kompletnie nie. Bo przywiozła nas tutaj w ogóle zagadka. Właśnie... Ale już strzelasz, Ula? Umiesz? Да, конечно, да. И на конях езжу. Я амазонка, на самом деле. Да. No to ja tylko przygotuję sprzęt i już jestem tutaj niepotrzebny. Nie znikamy. Я научу Илю сама, спокойно. Tutaj masz ustawienie. Jak złoży, to wtedy lecą właśnie w prawo, tak? Tak? Szukamy takiej perfekcyjnej 50 na 50, nie? Przodem do mnie stoisz, w lekkim rozkroku, bo musi być stabilnie. Nie, ale stopy do przodu. O, tak? I puszczamy. I teraz Все вельми просто, насамрэч. Вось як чуеце, так і робіце. I w lewo, w lewo. Lewo to gdzie? Puszczamy. Ну, нормальова. Ёсць эмацыйная разрадка такая, вось трошки. Ну і не хочеться зубра забіць, тому я не попадаю. Dociągamy, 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 dociągamy. Troszeczkę niżej i strzał. Ciągniemy i puszczamy. To dziękuję wam bardzo za pokazanie nam, jak strzelacie z łuku. Jak bude treba, to boronim Zbucz. Przyjdę tutaj do was. Ula to, że umiała strzelać, ale umie teraz, że w ogóle super, nie? Ale łuki to musimy oddać chyba dla panów. Dawaj. No, szkoda, bo taki jest fajny. Jeśli się podobało, to odwiedzajcie nas na treningach. Prowadzimy też, organizujemy zawody i konne, i łucznicze piesze, więc jeżeli z przyjaciółmi. A propos przyjaciół, to... Koperta dla waszych przyjaciół. Pamiątkowe magnesiki. Dziękuję wielkie. Ale fajnie. Натхнёўшыся маладымі энергічнымі хлопцамі і дзяўчатамі з падляскіх вакацыяў, мы запрасілі да нас у студыю яшчэ аднаго прадстаўніка пакалення зумераў. Калі вы ведаеце, пра што я? Зумераў, так, ведаем зумераў. У нас у студыі наш госць Юрый. Юрый, вітаю. Юрый студэнт, блогер, але самае цікавае ў тым, што Юрый парфумер-пачатковец. Менавіта гэтым ён нас скарыў, нам вельмі захацелася паразмаўляць пра духі, пра водары і ўвогуле пра парфуму. Ну, добрый яшчэ раз добрай раніцы.
Доброй раніцы. Вам усяго 18. 18. Але адкуль такое сур'ёзнае захапленне парфумерыі? Чаму менавіта гэтая тэма і адкуль вось гэтая цікавасць да парфюмаў і ароматаў? Ну, я не считаю, что в 18 это надо как-то, что надо как-то парфюмерию к возрасту привязывать. Ведь картинами мы можем и в детстве любоваться, музыку слушать в детстве, то есть всеми искусствами. И нос нам тоже с самого детства дан. Поэтому я считаю, что парфюмерию можно с любого запаха увлекаться, с любого возраста увлекаться запахами. Началось мое увлечение, когда у меня закончилась туалетная вода, подаренная моей мамой. И тогда я решил, что хочу найти аромат, который будет мне подходить. И вот в поисках своего аромата я так погружался в эту тему, пробовал новое, и так мне и остался. Але мы потым будзем яшчэ таксама спрабаваць і зразумець, які самы А чым на практыцы займаецца вось парфюмер? Что ты робишь? Начнем с того, что я учусь на химической специальности. И для меня, как для химика, интересно, как запах работает изнутри. Для меня интересно, почему именно так воспринимают запахи наш мозг, наш нос, какие именно элементы используются, как вообще создается это все. А так всегда пробую новое. Может, в быту как-нибудь выйду на прогулку и более как-то пытаюсь прислушаться к каким-то вот интересным ароматам в парке. То бок ты сам робишь парфуму? Ну, гэта наперадзе ўсё. Як гэта? Вось я прыйшоў там, сеў. Хочу вось такую парфуму. Дзе гэта ўсё браць? Ну, ведаеш, ёсць розныя курсы. Як гэта? Ёсць розныя курсы, калі ты можаш, вось, калі ў цябе такі добры нос, я так разумею. Калі ты разумееш, прыходзіш там нешта... Нос можно тренировать еще. Так? Да. А як гэта каву нюхаць? Я вось ведала только, як каву нюхаеш, і тады у цябе чысты нос. Ну, самое простое — это вот создавать какие-то ассоциации с запахами. То есть, если ты понюхал розу, то четко создать ассоциацию у себя в голове, что вот это роза. Можете еще делать такие упражнения, как распылить какой-то аромат там, в парфюмерном магазине и посмотреть на его вот, пирамиду запахов и пытаться вот как-то каждую ноту учуяць. Давай зараз паспрабуем. Вось ёсць гэта... Ну, па-першае, пытаннічкі пасля. Будзем таксама задаваць пытанні і рабіць. Я так разумею, тому мы таксама можам гэтыя ноты адчуваць і трэнараваць наш нос, так? Да, конечно. А што ты прынёс? Гэта твои любимыя парфумы ці нейкія там розныя просто парфумы? Разные с историей. Вот все, что связано со мной. Допустим, этот аромат, который я сейчас вам дам услышать, это аромат... Есть такие заведения в Варшаве, где можно создать свой аромат, грубо говоря. Так. Это то же самое, так? Так. Мне падабаецца. Ніякі не пачулі гэта. Пачулі гэта мой любимый. Сандал? Не? Ты кажи, калі хоть нешта будзе. Ну, вначале... преобладает розовый перец, специи, такой вот он. Я чую скураны анис, фенхель, вот такое. Есть. Как приемно. Потом это все перейдет в бурбон. А ці варта наносіць на скуру, калі спрабуеш? На сябе так. На сабе. Вообще, разница... Блотер ці плотер, гэта як называется? Блотер. Да, блотер. Так, ці дастаткова? На самом деле, блотер — это парфюмерный инструмент, которым пользуются парфюмеры, чтобы слышать запах, не искаженный кожей. То есть с блотера вы слышите вот чистый запах, и можно его там как раз-таки разбирать. А вот кожа, она искажает запахи. То бок по-рознаму будзе на мне, напрыклад, і у Дзяніса по-рознаму будзе выглядаць гэты аромат. То есть если выбираешь аромат для себя, то стоит наносить тоже для себя. А вось кажуць, што добры парфум — гэта такі парфум, які ты сам на сабе не адчуваеш. Гэта добры? Ці гэта праўда, ці гэта міф нейкі? Это миф, потому что у нашего мозга и у нашего носа такие свойства, что если они слышат какой-то один запах длительное время, то они просто привыкают, и ты перестаешь его ощущать. Да. Это такое у нас.
Гэта зроблены... Ты зрабіў? Ну, да. Ну, гэта твой? То бок ты зараз хочаш ужо... Адурэць. Ну все, першы кліент будзе, але ну патрэбна. Гэта табе не аддадуць. Давайте далей. Мабыць, мне нешта дастанецца. The path to a dream. Да, он вначале, потому что он вначале такой яркий, и все слаще и слаще, но в конце он мрачный. Вельмі прыемны. Вось табе яшчэ, калі ласка. Давай яшчэ адзін будзем спрабаваць, а вось давай яшчэ на пытанне адкажам. Ці калі водар не стойкі, напрыклад, гэта парфум абавязкова дрэнны, ці проста бываюць такія кампазіцыі, якія не так доўга з намі застаюцца? Всегда по-разному. То есть стойкость аромата, там очень много факторов. Это зависит от того, насколько компоненты вот стойкие и насколько они качественные. Потому что, допустим, нишевые ароматы, они зачастую будут казаться стойкими, потому что нишевые ароматы используют только какие-то дорогие компоненты, там с дорогих ферм, садов, Понимаю. полей. Так разумею. Я гэта не разумею. Гэта падобнае на такія парфумы у добрым сэнсе, якія былі у там мамы, у бабулі, такі цяжкі вечаровы парфум. Падаецца, яна такая будзе... Это нешта жаночае. Не абавязкова. Не абавязкова. Вот на самом деле, ну, разделение — это ж все маркетинг на женское и мужское, но эти считаются... Да, ну, унисекс, но чуть больше в сторону. Я выкарыстоўваю мужчынскі, напрыклад, і нічога не... Гэта... Пачакай, гэта вось гэта? Не, гэта ён? Это ён. Гэта Obsession? Мне заўсёды падавалася, што за Obsession гэта Кельвин Кляйн, гэта такое, ну такое. Так, мы не называем бренды, але Коля СК, ведаеш, когда беларусы... Маленькі Калвін. Маленькі Калвін, добра. Але мне падаецца, табе таксама гэта пасуе, бо для мяне ён такі можа быць і мужчынскім. Таксама. Дзякуй. Добра. А ёсць у цябе нейкія... Давай далей. Ці нос патрэбна неяк... Як трэба наносіць на сабе? Вось гэты ёсць... Ці варта выліваць палову? Варта. Я люблю, калі я ўся. Я захожу, я мужчынскім, таму калі я захожу, гэты водар мужчынскі, і заўсёды пра Дзениса думаюць. Але гэта я. Як і куды? Вот я много вот разбирал этот вопрос и искал в этой теме, куда вот лучше наносить. Як химик. Как химик? Да тут, ну да, я лично ношу зачастую за уши и на обратную сторону шеи. На обратную сторону шеи, потому что когда ты идешь, за тобой остается шлейф сзади. Вот. А за уши они на шею, потому что, ну, могут возникнуть какие-то покраснения из-за спирта. Если ты используешь воротник, чтобы на воротник не попало. Вот. А вот сюда, я заўсёды наношу. Да, сюда. Это для себе, мне падаецца, каб. На кисти тоже можно, и тогда будет такой эффект, что если ты делаешь какие-то движения, то и вместе с движениями рук у тебя сам аромат будет испускаться. Вось гэта, что это? Гэта том і назва аўтамабіля. Так, але розныя ж ёсць... Мне падаецца, гэта той, які я выкарыстоўваю заўсёды. Black Orchid? Пачакай яшчэ, мабыць, і не. Чакаем, так. Мабыць, і не, бо ў іх ёсць... Мабыць, у іх ёсць проста розныя там... Не, это чорная орхідея. Вось, гэта я таксама... Гэта адзін з маіх араматаў. Так. Также... Калі вы ніколі не спрабавалі, калі ласка... А чаму называецца чорная? Там ёсць нешта ад орхідеі? Бо мне здаецца, чорная орхідея такая назва. Таксама. Гэта не пра бренд, гэта пра... Вот с орхидеей интересная история, потому что орхидея на самом деле слабо пахнет, и зачастую, чтобы как-то ее запах заменить, используют иланг-иланг. Поэтому в черной орхидее иланг-иланг заменяет саму орхидею. Я толькі хвілінчку таму хацела сказаць, што вось иланг-иланг з нейкіх араматаў я не люблю. А вось люблю, падаецца, ведаеш? Як наогул выбраць парфюм, калі ты нічога не разумееш у парфумах? Вось хочаш нешта, але не ведаеш, што дакладна. Пробовать, то есть, вот, не знаю, сделать себе такую практику,
каждый раз, как приходишь в торговый центр, заходить в парфюмерный магазин. Тренировать нос. Ну, если выбираешь для себя, то там можно и без тренировок, в принципе, просто искать. Вот нанести, допустим, на кисть, на локоть и на другой руке также. И так ты познакомишься с 4 ароматами, походишь целый день. Если не нравится, то ходишь еще. Як табе падаецца, чым пахне Беларусь? Ось такое правакацыйнае пытанне. Для цябе, давай так, для цябе, па-першае, чым пахне? Які водар у яе? Ці іншую? Давай іншую. Запах метро. О, так. А я згодная. Запах метро супер вообще. Там смешивается и такая... Запах цемента. Вільготнасць. Не цябе пытанне было. Нешта... Пробачьте. Расскажи. Да, все правильно сказал. Вот такая легкая сырость, еще и запахи. Вот другие люди тоже используют парфюмы, и тоже это все в одном месте, и теплые воспоминания у меня. Разумею. Разумею, такая пяшчота. Я так само люблю. Что маленькое, то и вось. Вот это, наверное, самый такой запах из всех, которые я принес на сегодняшнюю нашу встречу. Самый які, ты так сказал. Самый цікавый, лепш сказать, самый цікавый. Контроверсійний. Почекай, зараз я зразумею, что гэта. Это нишевый аромат. А што, до речі, давай так, што такое нішавы? Гэта заўсёды насцярожвае. Бо заўсёды кажуць, нішавы гэта тое, што нельга знайсці і цяжка дзесьці набыць. Што гэта такое нішавы? Нишевые бренды — это те бренды, которые занимаются только парфюмами. И данный... Я ведаю, что гэта. І я ведаю, што гэта. Гэта... Уд, некі уд. Ну так, ёсць сандалы уд. Ці без сандала, толькі уд. Да. Мне падаецца, гэта не... У Дубаі набывал такое. Не, гэта ёсць... Ну, я не ведаю, што гэта дакладна, але у адной французскай сям'і, такой маленечка, ёсць такі маленькі набор парфумаў. Не набор, а яны вельмі шмат каштуюць. Скура, табак. Не, табака нема. Сандал. Виски. Скура, правильно, да. Виски нема, не. Вот мне больше интересно, какие у вас ассоциации с этим? Гэта вось мой такі адзін з улюбённых міксаў. Калі гэта цяжкага такога павільёна з нейкай канапай, мабыць, дзе вось там цыгары смаляць, дзе ёсць... Ну так з... У мяне няма такой асацыяцыі... Скураная мэбля. Няма асацыяцыі з арабскімі краінамі, бо... Ну... Аб'яднаныя Эміраты. Не, ну гэта проста, вельмі проста. Что гэта? Кажи хутенько, как наши глядачи разумели. Вот на самом деле у вас интересные ассоциации, потому что с этим ароматом многие люди высказывают, что это пахнет как смерть, как мертвое животное. Але мы на гэтым не можем так скончыць. Скажи нешта добрае, ведаеш, мертвым животным? Вось гэта жывёліна? Не. Ну, это я говорю, что другие люди так нечым представляют. Прыемным, нечым приятным. Нам трэба развітвацца. Попел, табак, скура. Перанюхали весь эфир. Ой, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што да нас завітаў, распавёў. Я б нюхала і нюхала, яшчэ гэта быў Юрый, студэнт-блогер, магчыма, будучы парфюмер, дакладна будучы парфюмер, бо робіць сваё. Наша праграма амаль скончылась. Дзякуй вялікі, што былі з намі. У нас былі вашыя каменты, вы писали про то, что у Гродні все добре, то, что у Витебску есть чем ганарыцца, витебскі трыкатаж, панчохі. То бок, сябры, дзякуй, што пісалі. Мы ўпершыню чыталі, я вось сама чытала, ўсё было. Дзякуй, што былі, прыходзьце заўтра яшчэ, а мы працягваем нюхаць, бо гэта так прыемна і прышпільна. Дзякуй, да сустрэчы!